Маё вітанне, шаноўныя сябры, з вами Васіль Шэліхаў. У каментарах да майго агляду смарт-гадзінніка Galaxy Watch 4 Classic карыстальнік пад нікам Pit выказаў сумнеў наконт здольнасці смарт-гадзінніка вымяраць артэрыяльны ціск. Каб я сам у гэтым пераканаўся, Піт папрасіў мяне вымераць ціск гадзіннікам і пасля зрабіць якія-небудзь фізычныя практыкаванні. І пасля вымераць яго зноў. Я гэта зрабіў, і давайце ж паглядзім, што з гэтага атрымалася. Так, ну што, пачнем вымярэнне ціску. Зараз будзе ў стане спакою. Не люблю гэта рабіць на адзенні, але зараз ужо здымаць не буду. Так, выбираем артериальный циск. Все выбрали, я зручна разместился. А часы повернись. Часы. Ось такі вынік атрымаўся. 131/71 на гадзінніку і 135/76 тут. Пульс тут 70, у мяне 74 атрымаўся. Ну так, падобны. Нешта направду. Зараз давайте буду... Да, трохи. Я трохи б'юся, то шапку здається. Так, давайте спробуємо, що отрималося. Так, зараз тут я готовий. Выключаем. Так, стоп. Тут я рукой. Зараз спочатку. Все добре. Так, ну гэта трохі худшае было, так? 146/67 і 149/80. Пульс? Ну, трохі розніца ёсць, але нешта падобнае. Пульс гадзіннік намерыў 130, а тонометр 121. Тому, як бачыце, пасля, ну, гэта не такая вялікая фізічная нагрузка была, але ўсё ж такі гадзіннік гэта зафіксаваў. Што ж, вынік кажа сам за сабе. Але, ну, скажу некалькі каментараў сваіх наконт гэтага. Па-першае, як вы бачыце, вымярэнне прайшло не без тых праблем, якія я ўжо абазначыў у аглядзе. У асноўным аглядзе на смарт-гадзіннік. То бок, у лічбах, якія паказаў тонометр і якія паказаў смарт-гадзіннік, розніца ўсё ж такі ёсць. Але, як вы можаце бачыць, на фізычныя практыкаванні
гадзіннік усё ж такі адрэагаваў, бо ціск сапраўды падскочыў. Я разумею, што гэта цяжка назваць фізічнымі практыкаваннямі, бо з мяне спартовец такі сабе. Ну, але ўсё ж такі, гэта якія-ніякія, але ўсё ж такі сілкаванні. Таму тэорыя, што смарт-гадзіннік ніяк на ціск не рэагуе і што гэта проста нейкі маркетынгавы ход, ну, я думаю, гэта не адпавядае рэчаіснасці. Дадам яшчэ, што каліброўку апошні раз я рабіў недзе тыдзень за вымярэнняў, і гэта было на іншым танометры, і тады ў мяне быў нармальны ціск, там недзе 120/80, зараз дакладна не памятаю. А зараз, пасля таго, як я папіў кавы і вымерыў ціск, нават перад тым, як зрабіць нейкае фізічнае практыкаванне, ціск ужо падскочыў, і гадзіннік ужо гэта заўважыў. Таму зноў кажу, што на падвышэнне ціску смарт-гадзіннік рэагуе. Я разумею, што ёсць у інтэрнэце блогеры, у якіх гэта не атрымалася. Ну, тут магу параіць толькі паспрабаваць зрабіць нармальна каліброўку гадзінніка, ну, альбо праверыць, ці сапраўды правільна яны вымяраюць ціск. Дарэчы, панове, калі у вас будуць яшчэ якія-небудзь пажаданні, каб я зрабіў які-небудзь эксперымент з гэтым смарт-гадзіннікам Galaxy Watch 4 Classic, пішыце ў каментарах, я, калі будзе час, гэта зраблю. І, панове, калі вам цікава, што я думаю пра гэты смарт-гадзіннік праз пэўны час пасля таго, як я пачаў ім карыстацца, карыстаюся я ім ужо больш за год, ну і ўвогуле, ці карыстаюся ім дагэтуль, пішыце ў каментарах, магчыма, я зраблю яшчэ які-небудзь невялічкі агляд. Бо сапраўды, праз пэўны час маё меркаванне наконт гэтага гадзінніка змянілася, і ёсць што распавесці. І, панове, калі гэтае відэа вам спадабалася, стаўце, адпаведна, падабайку. Мне будзе прыемна. Калі відэа не спадабалася, стаўце антыпадабайку. Ну і падпісвайцеся на мой канал. Усім усяго найлепшага, да новых сустрэч. Беражыце сабе. Мірнага неба.